Так, ножницы, сшиток, ручки. До эксперимента все готово. О, привітання, сябри. Вам цікаво, що я тут рихтую? Зараз доведаєтеся. Тільки треба почекати того, хто зараз прийде. Питайтеся, хто це буде, а ви вгадайте. Няня Полінка? Ні. Феечка? Не потрапили. Ну, які ще думки? Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Та-дам! Хто сказав Нестор, той угадав. Віншую салют. Так, хто угадав, що угадав? Наші глядачі про тебе угадали. А откуль ви ведали, що це буду я? Інтуїція. Ага. Нестор, ми тебе чекали, як провести один експеримент. Правда? А які? Вась, у меня тут все готово. Ты просто выконывай то, что я попрошу. Добре. Так, а це не буде болюче? Да нет, Нестор, ты что, боязливец? Хто я? А ну, давай свої експерименти. Добро, первое задание. Бери ручку. Так, ну, взяв. Бачите, узяв у правую руку. Теперь пиши. Тёма молодчина і Тёма лепший за усіх. Ну, добре. Тьома, а тобі не здається, що це не вельми стіпло? Нормально, тим більше, що це правда. Ну, ось, коли ласка. Написав. Видатненько. А тепер бери ножниці. Так, зараз, почекай хвилинку. Угу. Взяв. Знову правою рукою виражу що-небудь. А що? А не важно. Ну, ось тоді. Коли ласка. Ось. Виразав. Ох, все добре. Так, і що далі? А нічого, експеримент завершений. Як завершений, а у чим же він був? Я перевіряв, якою рукою ти все робиш. Я б тобі без усіляких експериментів сказав, що правий, бо я правша. Але ж з експериментом цікавей. І тепер я докладно ведаю, що тебе перевучувати не треба. А з чого ти увогуле надумав проводити гэты експеримент? Просто я зауважу, которые пишуть і малюють левою рукой. Ну так, такое бывае, гэта ляўшы. І вось, каб ты быў ляўшой, я б тебе пачаў вучыць браць усю правую руку. Але навошта? Ой, ну які ты непаразумелы. Большасць же правшы, так? Ну так. Значыць, ляўшы просто няправільна навучыліся трымаць рэчы. А, вось ты пра што. Тёма, нікога перавучваць не трэба. Усё яны робяць правільна. Як гэта? А чаму тады, калі я трымаў кніжку дагары нагамі, ты мяне перавучваў? Ну, гэта іншая справа, а тут звычайны выпадак. Ляўшы былі, ёсць і будуць. І я табе болей скажу, што калі іх пачаць перавучваць, можна ім нашкодзіць. Чаму? Ну, такімі іх стварыла прырода, і, дарэчы, ляўшы адрозніваюцца ад праўшэй не толькі ўменнем нязвыкла трымаць рэчы. А яшчэ чым? Ну, вучоныя даўно заўважылі, што яны маюць больш схільнасці да мастацтва і літаратуры. Гэта што значыць? Што сярод мастакоў і пісьменнікаў іх болей, чым праўшэй? Ну, можа, не болей, але вельмі многа. Дакладна вядома, што ляўшы маюць добрае мастацкае ўяўленне. Вось я! Так, ляўшамі былі многія сусветна вядомыя творцы. Леонардо да Вінчы, знакаміты мастак і вучоны. Мікеланджела, выбітны скульптар. Альберт Эйнштэйн, найвядомейшы вучоны. Леў Талстой, таленавіты пісьменнік. Акцёр Чарлі Чаплін і яшчэ шмат іншых ляўшэй, якія змянілі наш свет да лепшага. А калі б іх перавучвалі, яны б не змаглі гэтага зрабіць? Ну, навошта іх перавучваць, калі у ляўшэй і так усё добра атрымліваецца? Сапраўды. А я вось заўважыў, што некаторыя дзеткі часам насміхаюцца над ляўшамі. Гэта дарэмна, сябры мае. Ніколі так не рабіце. Усе мы розныя, гэта вельмі цудоўна. Трэба цаніць усіх і быць добразычлівымі. Так, я гэта зразумеў. Ты так цікава расказваў пра ляўшэй, Нестор, што мне самому захацелася паспрабаваць маляваць левай лапай. Ну, добра, паспрабуй. Так, вось табе аловак, вось табе аркуш. Калі ласка, малюй. Пачакай, я дапамагу табе. Вось. Ой, так не звыкла. Ой, нічога не атрымліваецца. Вядома, Тёма, не ўсё адразу. Але калі спрабаваць, з часам усё атрымаецца. Дарэчы, гэта вельмі добрае практыкаванне. Калі праўшы усё робяць левай. І наадварот, ляўшы правай. А для чаго? З'яўляюцца новыя ўменні і здольнасці. Правда?
Тады я буду кожны дзень пакрыху трэніравацца, пакуль не навучуся добра пісаць і маляваць левай лапай. А яшчэ можна паспрабаваць пісаць абедзвюмі рукамі. О, як гэта? А вось так. Так, ма. Ой, у цябе не вельмі добра выходзіць. Ну так, бо практыкі няма. Але я таксама не здаюся. Будзем разам трэніравацца. Дамовіліся, Тёма. Уяўляеш, колькі мы ўсяго зможам зрабіць адначасова? У 2 разы больш, чым звычайна. Але, Тёма, на сёння хопіць практыкаванняў і эксперыментаў. Добрага памалу. Так, хопіць. Давай мульцік глядзець. Давай, я згодны. Глядзім, сябры. Эх, ну што, мой маленькі эксперыментатар, час рыхтавацца да адпачынку. Так, пайду зубкі чысціць. Левай лапай. Добрая ідэя, я з табой. Да пабачэння, сябры. Дзяўчынкі і хлопчыкі, цікавых вам прыгод у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.